Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. У той час Єсус сказав першосвятарам і старейшинам народа: «Послухайте іншую приповість. Був один господар дому, який посадив виноградник, обнес його огороджею, вичесав у ім давіла, побудував вежу і, віддавши його виноградарам, одійшов. Коли ж наблизився час збирати урожай, він послав своїх слугов до виноградарів, каб забрати плоди свої. А виноградари, схопивши слугов ягоних, одного побили, другого забили, а іншого закидали каменями. Ён зноў паслаў яшчэ больш слугаў, і з імі учинили тое самае. Урэшце ён паслаў да іх свайго сына, кажучы: «Пасаромеюцца сына майго». Але виноградары, убачыўшы сына ягонага, сказалі адзін аднаму: «Гэта спадкаемца. Хадзімце, заб'ём яго і завалодаем спадчынай ягонай». І, схапіўшы яго, выкінулі з виноградніку і забілі. Калі ж прыйдзе гаспадар виноградніку, што зробіць ён з гэтымі виноградарамі? Кажуць яму: «Злодзеяў гэтых пакарае ліхою смерцю, а винограднік аддасць іншым виноградарам, якія будуць аддаваць яму плады ў адпаведны час». Езус кажа ім: «Няўжо ж вы ніколі не чыталі ў Пісаннях: той камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавою вугла? Праз Пана гэта сталася, і дзіўнае ў вачах нашых. Таму кажу вам, што адымецца ў вас валадарства Божае, і дадзена будзе народу, які прынясе плады яго». Гэта слова Пана. У нас была вялікая пауза ў казаннях для дзяцей, але цяпер усіх дзетак запрашаю бліжэй да алтара. Дзеткі, хадзіце ўсе сюды. Все дзеткі, хадзіце сюды бліжэй, не бойцеся ксяндза. Ведаю, што у нас і новых дзетак крыху ёсць, хадзіце бліжэй. Хачу сёння на пачатак паразмаўляць з вамі. Дзеткі, маю такое да вас пытанне. Хто з вас разам з бацькамі, можа самі, быў на рынку? Все былі. О, малайцы, малайцы. А што ёсць цікавага на рынку? Ежа, бананы, апельсины, Малайцы. мандарины, клубника. Вау, трускаўкі, часам кажуць, клубніка, да. Дзеткі, я зараз вам штосьці пакажу, я да вас нешта падрыхтаваў, але дамовімся так: рукамі не трогаць. Добра. І спрабуем яшчэ ўгадаць, што ж такое я падрыхтаваў для вас. Увага. О, таямніча, я закрыў, да, каб адразу не дагадаліся. Як вы думаеце, што тут знаходзіцца? Ну, паколькі ты ведаеш, табе не дам мікрафон. Виноград. А хто думаеце іначай? виноград, Так, а ты што думаеш? Ну? Хто яшчэ што думае? Сливы еще. виноградом, банан, Ну, хто-нибудь яшчэ спрабуе? малины, Маліны, о, сладкая ягода. Виноград. Добра, будем адчыняць. Хто у нас самы маленькі? Ёсць? Ну, хадзі сюды, адчыніш. Ну, здымай, Сашенька, ну здымай. Што гэта? Виноград. Виноград. Колькі сартоў винограда? Я.
Два сорти вінаграду. О, я покажу дарослым так само. Вінаград. Дзеткі, а чаго я сёння падрыхтаваў вам такі, цікавы сюрпрыз? Вінаград падрыхтаваў. Як вы думаете, просто так? Потому что сегодня мы размовляли про виноградник и про людей. Пра чый вінаграднік мы сёння размаўлялі? Ну? Про Божий. Пра Божий вінаграднік мы размаўлялі. Дзеткі, я спецыяльна падрыхтаваў для вас два віды вінаграда. А чаму два? Хто уважліва слухаў Евангелле? Чаму я ўзяў не адзін від вінаграда, не 4, не 3 сорты, але 2 менавіта? Цяжкае пытанне, адкажа толькі той, хто уважліва слухаў Евангелля. Ага, падкажу. Таму што ў сённяшнім Евангеліі Бог як быццам бы скаржыцца. Я падрыхтаваў усё для таго, каб там быў салодкі вінаград. Але гэты вінаград не быў салодкі. Ад таго вінаграда аж сцерплі зубы. Ведаеце, часам бывае такі вінаград, што ты яго кусаеш і не хочаш есці. Чаму? Чаму? Кислые. Кіслы вінаград. І Христос гаворыць, Бог сённяшнім Евангеліі гаворыць, я зрабіў усё для таго, каб быў салодкі вінаград, а ён кіслы. Сцівае зубы, што аж не хочацца есць. Але які вінаград чакаў Христос? Бог гаворыць, я чакаў Сладкие. сладкі вінаград. Дзеткі, Біблія – гэта такая кніга, якая гаворыць часам у сімвалах, у прыпавесцях, у гісторыях, але за гэтым крыецца вельмі глыбокі сэнс. Што хацеў перадаць аўтар гэтай кнігі, калі гаварыў нам пра вінаград? Аб чым ён хацеў сказаць? Что виноград это как жизнь, она бывает и сладкая, и кислая. Аб чым хацеў сказаць? Ведаеце, аўтар натхнёны сказаў так, што да вінаграду падобная менавіта народ падобны ізраільскі, дзе Бог даў усё для таго, каб ён прыносіў добры плён, пазнаў Бога, любіў бліжняга, шанаваў Бога, слухаў яго слова, але не прынёс належнага плоду. Ягоныя учынкі як кіслы вінаград. А спадзяваўся Бог, што ягоныя учынкі будуць добрыя, правільныя, цудоўныя, будзе любіць Бога і бліжняга, як быццам бы гэта быў вінаград салодкі. Дзеткі, Біблія заўсёды прамаўляе да нас, вельмі часта прамаўляе да нас у гісторыі. І ў гэтых гісторыях ёсць запрашэнне Бога пазнаць яго і любіць. Дзеткі, пасля святой імшы я вас запрашу праверыць, который з гэтага вінаграда салодкі, а который не вельмі. Добра? Але цяпер вяртаемся на сваё месца. Вяртаемся на месца. Злюбленыя, Святое Пісанне робіць параўнанне Божага народу, так як мы пачулі у слове для дзяцей. У сённяшнім чытанні вельмі выразна, у першым, у Евангелі, параўнанне з вінаграднікам. У Святым Пісанні, у Евангелі, Христос як быццам бы скаржыцца, чакае добрага плоду ад выбранага народу. Але адначасова, у гэтым жа Евангелі Христос зазначае, добрага плоду Бог не дачакаўся. І таму гаворыць такія словы, што вінаграднік будзе аддадзены ў рукі народу, які прынясе плады яго. Мы ў гісторыі наша касцёла ведаем, што каталіцкая касцёла, хрысціянства, што габрэйскі народ, які фактычна атрымаў усё, каб прыгожа сведчыць пра Бога, каб праз прыклад свайго жыцця, захоўваючы Божыя загады, паказаць, кім ёсць Бог іншым народам, з гэтага фактычна не скарыстаўся. І таму праз гэты ўчынак, праз іхны выбар, дзе стары запавет стала, паказвае, як Бог запрашае да еднасці з ім. І стала бачым, як габрэйскі народ адкідвае гэтую еднасць,
Праз гэтую нявернасць фактычна все народы, апроч габрэйска, дзе меў магчымасць пазнаць сапраўднага Бога, у пэўным моманце атрымліваюць вялікую ласку. Христос адкрывае свой дотык, сваю любоў на кожны народ, які жадае пазнаць Бога. Але ведаеце, сёння пытанне, которое хацелася б паставіць, яно ідзе крыху далей. Это гістарычны факт, калі Бог адкрываецца ўсім народам. Сёння пытанне Христос можа ставіць больш глыбока. Адкрыўшыся на кожнага чалавека, я чакаю плёну. Я чакаю, каб ты быў напоўнены мною і ў глыбокіх са мной адносінах. Я чакаю ідэалу хрысціянскага падыходу в адносінах да мяне. Можам сказаць, нават ужыць такое слова: я чакаю, каб тваё жыццё было эталонам хрысціянства. А што адбываецца ў тваім жыцці? Ведаеце, той, хто рэгулярна наведвае святыню, мае вельмі выразны шанс, блізкі шанс быць у блізкіх адносінах з Богом. Але бывае так, што не заўсёды і з гэтым мы спраўляемся. Вельмі выразна гэта паяўляецца, калі, напрыклад, прыходзіць момант, дзе хтосьці наш блізкі, родны, раптам адыходзіць да вечнасці. І тады святар, калі сустракаецца з роднымі, задае пытанне: а калі ён быў апошні раз у споведзі, калі ён быў апошні раз у святой камуніі, калі апошні раз ввогуле наведваў святыню. І часам такія простыя з выгляду пытанні уводзяць чалавека ў вялікі ступар, таму што аказваецца, што чалавек ввогуле, напрыклад, быў невенчаны, ввогуле не імкнуўся да Бога, але называў сябе католікам, таму што быў ахрышчаны ў касцёле каталіцкім. І такі чалавек, знаходзячыся ў грамадстве, гаворыць: я католік. Але фактычна з унутранага боку і блізка католікам не з'яўляецца. І ведаеце, вельмі часта ў нашым грамадстве мы сустракаемся з такім разуменнем: ты асоба веруючая, ты католік, а фактычна з унутранага боку ім не з'яўляешся. І часам задаём пытанне: дык у чым з'яўляецца эталон хрысціянства? Дзе ёсць менавіта той узор, які можа сказаць вельмі выразна, што вось гэты чалавек сапраўдны католік, вось гэты чалавек сапраўдны веруючы, вось гэты чалавек асоба, на якую можна раўняцца. Ведаеце, вельмі складана сказаць гэта пра чалавека, таму што кожны з нас маюць пэўныя хібы, пэўныя слабасці, пэўныя грахі. І фактычна без граху не знайшлося б ніводнага, калі глядзець на грэх з перспектывы Божых прыказанняў. Але ёсць асобы, на которых хрысціянства заўсёды раўняецца. Такія асобы, як Марыя, асобы, як Христос. І можам, конечно, сказаць, это вялікая святасць і нам недасягальная, але калі мы добра і уважліва чытаем катэхізм касцёла каталіцкага, то можам заўважыць, між іншым, такія словы, што хрысціянин, католик – это той, который стала имкнется до навертания, который стала имкнется до познания Бога, который стала вядзе сістэматычную працу ў сваім унутраным міры, каб пазнаваць, хто такі Бог. І цікава, што катэхізм касцёла каталіцкага не гаворыць, што сапраўдны католік – это той, который не чыніць грэх. Абсалютна такого нідзе не сказана. Калі нават ёсць мова пра касцёл, чым з'яўляецца касцёл, калі гаворым, што касцёл з'яўляецца святым, святы касцёл, это не значыць, што безгрэшны. Только касцёл называецца святым, таму што стала знаходзіцца ў працэсе навяртання. Бязгрэшнасць дасягаецца ў валадарстве нябесным. Ведаеце, калі сёння чуем Евангелие пра такую скаргу нават Бога, што я не магу знайсці добры плод, я не мог знайсці дасканалы вінаград, пасадзіў добры вінаграднік, зрабіў усё тое, каб вінаграднік даў добры плён. А плёну няма. Ёсць церпкія ягады, якія зводзяць зубы, якія ввогуле не можна есці. Скарга Бога, дзе гаворыць: я табе даў усё, каб ты быў хрысціянінам, католікам ва ўсёй паўнаце назвы гэтага слова. Чаму не прыносіш плод? Чаму тваё жыццё не прыносіць плод, які я чакаю?
І гэтае пытанне застаецца, можна пакінуць адкрытым, да? Можна пайсці далей і сказаць, што Бог жадае зрабіць, калі раптам я называю сябе веруючым, але не імкнуся пазнаць Бога. Можна было б дакрануцца да далейшых наступстваў гэтай неахвоты пазнаваць Бога. Бог гаворыць: разбуру, а загароджу, дазволю, каб знішчылі дзікія жывёлы, мой вінаграднік, все будзе знішчана. То есть Бог паказвае, што маей цярпялівасці таксама ёсць межы. Але адначасова праз гэтыя словы Бог паказвае: я чакаю, каб ты прыносіў плён. І менавіта, калі сёння чуем такое Евангелие, такое слово пра вінаграднік, алегорыю да хрысціянскага жыцця, непазбежна я павінен задаць сабе пытанне: наколькі якасным я з'яўляюся католікам? Наколькі я з'яўляюся католікам, які не толькі ведае, як жыць, альбо часам бывае нават не ведае прыказанняў касцёльных, Божых, і наколькі я жыву тым, што я вызнаю, і тое, да чаго запрашае Бог. Ведаеце, это настолькі важна, што раней ці пазней, так як мы это вельмі добра ведаем, я ж буду сам размаўляць з Богом. І Бог спытае аб якасць майго жыцця. Наколькі я намагаўся пазнаць, хто такі Бог, і да чаго мяне запрашае, наколькі прабаваў збудаваць з ім адносіны, і наколькі я быў альбо імкнуўся быць эталонам хрысціяніна, калі другі чалавек, гледзячы на мяне, можа сказаць: вось гэта сапраўдны католік. Альбо могуць прагучаць іншыя словы: гэта сапраўдны католік. І менавіта сённяшняе Евангелие запрашае нас да такога унутранага позірку на мой стан, на мае выбары, на якасць майго хрысціянскага жыцця. Няхай у сэрцы кожнага з нас прагучыць такі адказ, і з гэтым адказам, конечно, добра было б пастаяць у прысутнасці Божай. Амен.